Кніга прарока Езекіеля, раздзел 36. А ты, сын чалавечы, праракуй пра горы Ізраіля і кажы: Горы Ізраіля, слухайце слова Господа. Гэта кажа Господ Бог. За тое, што вораг сказаў пра вас: ага, спрадвечныя ўзгорышчы дадзены нам ва ўласнасць. Дзеля таго праракуй і кажы: гэта кажа Господ Бог. Дзеля таго, што вас пустошылі і вытапталі вас кругом, каб вы сталі ўласнасцю іншых народаў, каб сталі вы прыказкай і кпінамі для людзей, дзеля таго, горы Ізраіля, слухайце слова Господа Бога. Вось што кажа Господ Бог гарам і ўзгоркам, ручаям і лагчынам, апусцелым руінам і пакінутым гарадам, якія сталі бязлюднымі і сталі пасмяяннем для астатніх навакольных народаў. Дзеля таго гэта кажа Господ Бог. У агні абурэння майго гаварыў я супраць астатніх народаў і супраць усёй Ідумеі, якія дзялілі маю зямлю сабе ў спадчыну з радасцю і ад усяго сэрца і з ліхой душою, каб пашы яе былі ім на здабычу. Дзеля таго праракуй аб зямлі Ізраіля і гавары да гор і ўзгоркаў, ручаёў і лагчын, гэта кажа Господ Бог. Вось я гаварыў у руплівасці і ў абурэнні маім, бо вы знеслі знявагу з боку народаў. Таму так кажа Господ Бог. Я падымаю руку маю, акружаючыя вас народы будуць зносіць ад вас знявагу. А вы, горы Ізраіля, выпускаць будзеце свае галіны і даваць свае плады народу майму ізраільскаму, бо ён хутка вернецца. Бо вось я прыйду да вас і звярнуся да вас, і будуць вас абрабляць і засяваць. І павялічу у вас людзей, увесь дом Ізраіля, і гарады будуць абжытыя, і руіны адбудаваныя. І я памножу у вас людзей і жывёлу, і яны будуць павялічвацца і расці. І зраблю, што будзеце вы абжытыя так, як у мінулым. І я буду абдорваць вас дабротамі больш, чым вы мелі дагэтуль. І вы зразумееце, што я Господ. І прывяду на вас людзей, мой народ Ізраіля, ды яны завалодаюць вамі як спадчынаю, і вы маеце стаць іх уласнасцю, ды ўжо не будзеце пазбаўляць іх дзяцей. Гэта кажа Господ Бог, дзеля таго, што гавораць пра вас: ты пажыральнік людзей і адбіраеш патомства ў народа твайго. Дзеля таго ты больш не будзеш з'ядаць людзей і адбіраць патомства ў народа твайго, кажа Господ Бог. І ты ў будучыні не будзеш ужо слухаць знявагу паганаў, і больш ніколі не будзеш цярпець ганьбу ад народаў, і не будзеш больш адбіраць патомства ў твайго народа, кажа Господ Бог. І прамовіў Господ да мяне гэтыя словы: сын чалавечы, дом Ізраіля жыў на сваёй зямлі, і ён апаганіў яе сваімі паводзінамі і сваімі ўчынкамі. Паводзіны іх адносна мяне былі як нячыстасць месячныя жанчыны. І выліў я на іх маё абурэнне дзеля крыві, якую вылілі яны на зямлю, і ідаламі сваімі яе апаганілі. І я раскідаў іх паміж народаў, ды расцярушыліся яны па землях. Я асудзіў іх па паводзінах іх і па ўчынках іх. І апынуліся яны ў паганаў, да якіх прыйшлі, і зняважылі яны святое імя маё, калі аб іх казалі: гэта народ Госпадаў, і мусілі яны выселіцца з яго. І я захаваў святое імя маё, якое зняважыў дом Ізраіля сярод паганаў, да якіх прыйшоў. Дзеля таго скажы дому Ізраіля: гэта кажа Господ Бог. Не дзеля вас я зраблю гэта, доме Ізраіля, але дзеля святога імя майго, якое зняважылі вы сярод паганаў, да якіх папрыходзілі. І я свячу вялікае імя маё, якое было зняважана вамі паміж народаў, якое зняважылі вы паміж імі, дык пазнаюць яны, што я Господ, кажа Господ Бог, калі я выяўлю святасць маю адносна вас перад іх вачамі. Я бо збяру вас пасярод народаў і збяру вас з усіх земляў і прывяду вас у вашу зямлю. І пакраплю вас чыстаю вадой, каб сталі вы чыстымі ад усіх вашых агіднасцей, ды ачышчу вас ад усіх вашых ідалаў. І дам вам сэрца новае, і дух новы ўдыхну ў ваша нутро. І забяру з цела вашага сэрца каменнае, і дам вам сэрца цялеснае. І ўдыхну ў вас дух мой і зраблю, каб вы жылі паводле прыказанняў маіх, ды бераглі законы мае і выконвалі іх. І будзеце жыць у зямлі, якую я даў бацькам вашым, ды будзеце маім народам, і я буду вашым Богам.
І я вызвалю вас ад усякай нячыстасці вашай, і вырашчу збожжа, і павялічу яго, і голаду на вас не спашлю. І я памножу плады на дрэвах і ў палях, каб не цярпелі вы больш сярод плямёнаў ганьбы голаду. І ўзгадаеце вы шляхі вашы найгоршыя, і благія паводзіны, і абрыднуць вам правіннасці вашы і злачынствы вашы. Засаромейцеся і пачырванейце дзеля вашага жыцця, дом Ізраэля. Вось што кажа Господ Бог. У дзень, калі ачышчу вас ад усіх вашых правін, і засялю зноў гарады і руіны адбудую, і спустошаная зямля зноў будзе абрабляцца, якая калісьці была спустошаная на вачах кожнага падарожнага, будуць казаць: гэтая спустошаная зямля стала як сад эдэнскі, і гарады спустошаныя і знішчаныя і зруйнаваныя, цяпер умацаваныя і населеныя. І пагані, усе, што пакінуты былі навокал вас, даведаюцца, што я Господ, тое, што зруйнавана, зноў адбудаваў, а тое, што пакінута, зноў засяліў. Я Господ, сказаў і зрабіў. Гэта кажа Господ Бог. Яшчэ і аб гэтым папросіць мяне дом Ізраэля, каб зрабіў я ім. Я памножу іх, як статак людзей, як святы статак, як статак Єрусаліма ў дні святаў яго. Так гарады спустошаныя стануць поўныя статкаў людскіх і даведаюцца, што я Господ.